Дыялог памочніка прэзідэнта Анатолія Маркевіча з жыхарамі вобласці падчас асабістых прыёмаў і з дапамогай прамой тэлефоннай лініі праходзіць рэгулярна. Тэматыка зваротаў самая розная. Больш за ўсё пытанне на гэты раз тычылася сферы архітэктуры і будаўніцтва, па добраўпарадкаванні тэрыторый, капітальным рамонце шматпавярховак. У ліку тых, хто з сваёй праблемай вырашыў звярнуцца да Анатолія Маркевіча, жыхарка абласнога цэнтра Валянціна Снітко. Жанчына жыве ў сацыяльнай кватэры і яе цікавіць пытанне замены газавай пліты. Хто ў яе выпадку павінен заплаціць за гэта? Валентина Васильевна Снитко, моя фамилия. Вот я живу в социальной квартире. Вот у нас 7 февраля этого года проходило, значит, проверяли газплиты. Мы обратились вот вдвоем здесь, значит, обратились в ЖРЭО, значит, так как в договоре здесь указано, что, значит, замена газового оборудования в квартирах социального пользования, значит, меняется за счет наймодателя. Вырашэнне праблемы жыхаркі Анатолий Маркевич вырашыў не адкладваць на потым. Адразу патэлефанаваў адказным і даў даручэнне разобраться. Надо здесь, Валентина Васильевна, разобраться все-таки в договорных взаимоотношениях. Если сегодня по договору наймодатель обязан менять плиту, он должен это сделать. В договоре написано устранять, значит, наймодателю за свой счет. Неабходнасць правядзення капітальнага рамонту ў шматпавярхоўцы па вуліцы Маскоўскай абласным цэнтры ўжо каторы год турбуе яго жыхароў. Людзі хацелі бы пачуць канкрэтны адказ на сваё пытанне, калі і за чый кошт. Я обращаюсь к вам от имени жильцов дома номер 338 по улице Московской по поводу капремонта. Наш пятиэтажный панельный дом расположен на пересечении улиц Московской и Партизанского проспекта. Эти все проблемы, которые существуют, и вы их перечисляете, они вот такой штукатуркой, которую вы предлагаете сделать, они же эти проблемы не устранятся. Са слова Анатолія Маркевіча да ўсіх пытанняў, з якімі людзі звяртаюцца на прамую тэлефонную лінію, неабходна падыходзіць уважліва і даваць адказы на іх, зыходзячы з рэальнай магчымасці вырашыць праблему. Мы по ряду позиций постарались на месте разрешить возникающую ситуацию, но отдельные позиции требуют более пристального внимания, и здесь надо очень внимательно подходить к рациональному использованию средств. Ведь сегодня можно эти средства направить для того, чтобы провести косметический определенный ремонт, который впоследствии, наверное, не принесет особого результата для самих заявителей и для областного бюджета. Здесь надо найти очень разумное и рациональное их использование. Калі казаць аб актыўнасці жыхароў розных рэгіёнаў вобласці, то на гэты раз больш зваротаў была жыхароў Брэста-Барановічаў, а таксама Ляхавіцка, Лунінецка і Іванаўска раёнаў. Усяго падчас прамой лініі Анатолий Маркевич даў адказы на 11 пытанняў. Многія з іх былі вырашаны амаль што адразу. Юрый Печур, Александр Севіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».